За мінулы год метэаролагі больш чым 100 разоў абвяшчалі аранжавы ўзровень небяспекі, актуальны для Гродзеншчыны і асобных раёнаў. Больш паловы гэта было штармавое папярэджанне аб моцным ветры і навальніцы. Па статыстыцы філіяла Гродна аблгідрамет, самым трывожным месяцам аказаўся ліпень. У гэты летні месяц цягам 22 дзён заставаўся актуальным аранжавы ўзровень небяспекі за навальніц, заліваў, моцнага ветру і спякоты. Самымі спакойнымі спецыялісты вызначылі студзень і люты. Ірына Юшкевіч раскажа. Узровень метэаралагічнай пагрозы эксперты падзяляюць на 4 каляровыя ўзроўні: зялёны, жоўты, аранжавы і чырвоны. Зялёны і жоўты звыклы для нашай краіны, пры аранжавым надвор'е становіцца небяспечным з-за шквалістага ветру, навальніц або граду. Гэты колер актуальны таксама падчас спякоты, маразоў і завей. Усе гэтыя з'явы могуць мець цяжкія наступствы, у тым ліку чалавечыя ахвяры. За 2019 на шчасце, трагедыі за праяў стыхіі ў рэгіёне не было адзначана, хаця назваць мінулы год лагодным нельга. За прошедший 2019 год было выписано около 100 предупреждений о неблагоприятных явлениях погоды. Большая половина – это на сильный ветер и на грозу. Остальные чуть меньше. Ну вот где-то 40 – это на ветер, и предупреждений 20 – на грозу было выписано у нас. Небяспечныя з'явы ўсё часцей выпрабоўваюць наш рэгіён. Іх колькасць няўхільна расце з 1989 года, з так званага перыяду пацяплення. Чырвоны код, характэрны для моцнага ветру або дажджу і снегападу, буйнога граду, экстрэмальнай спякоты ці марозу, выкарыстоўваецца рэдка. Напрыклад, у 19-м яго не аб'яўлялі ніводнага разу. Самы памятны з апошніх такіх дзён 15 сакавіка 13 года, калі на краіну абрынуўся ураган Хаўьер. А ў астатнім, кажуць эксперты, умовы надвор'я застаюцца камфортнымі і сталі больш падобнымі для прывычнай беларускай зімы з маразамі і снегападамі. Белая покрыва, як было абяцана сіноптыкамі, накрыла населеныя пункты Грозеншчыны. 5 числа уже похолодает, температура ночью будет минус 4, минус 9 по области, днем 0, минус 5, преимущественно без осадков, на отдельных участках дорог гололедица, ветер будет северный, умеренный. 6 февраля на большей части территории пройдут кратковременные осадки, снег, мокрый снег, будет слабая метель, слабый гололед, ночью на отдельных участках дорог гололедица. Температура ночная минус 2, минус 7, днем минус 2, плюс 3. До слова, минуло 2019 год, по статистике Гродна аблгідрамет выдался самым теплым за всю историю метаназирания и стал первым подобным у специальным рейтингу. Згодно анализу, среднегодовая температура поветра склала амаль 8 градусов, а это на 2 градуса выше за климатичную норму.